Спадарства, а як вы думаеце, у чым падобны беларусы і японцы? Ёсць такая думка, што мы, беларусы і японцы, не любім адкрытыя канфлікты і не кажам усё наўпрост у твар. У Японіі такі падыход, гэта ўжо нават частка культуры. Ёсць тэрмін тотэмай, што ты кажаш на людзях, і хонэ, што ты думаеш на самой справе. І беларусы, і японцы добра вядомыя сваім цярпеннем, а таксама ўменнем трымацца без панікі. У нашых культурах ёсць такая думка, што трэба заўсёды рушыць наперад. У Японіі сапраўдны культ прыроды. Гэта і горы, і сакура, і змена сезонаў, а таксама своеасаблівая эстэтыка, вабі-сабі. Гэта прыгажосць у недасканалым і самым простым. Ну, а мы, беларусы, гэта дзеці лясоў і балатоў, а прага хутаранскага жыцця ў нас у крыві. Для нашых культур адпаведна захоўваць традыцыі і паважаць старэйшых. У японцаў гэта ўжо частка этыкету. Яны не імкнуцца быць самымі гучнымі і чымсьці хваліцца. Мне падаецца, што ў беларусаў таксама ёсць гэтая рыса, і яна нават крыху гістарычная. Але ж, безумоўна, паміж намі багата і рознага, як і ў культурным, так і ў побытавым.